інфармацыі Гідрамета 29 чэрвеня надвор'я будзе вызначаць франтальны падзел з Балтыкі. У дзень у асобных раёнах чакаюцца навальніцы, падчас якіх парывісты вецер, месцамі моцны парывісты. Увага, месцамі тэмпература паветра дасягне 39 градусаў цяпла. У Брэсце ўначы плюс 22, у дзень плюс 39, дождж, магчыма навальніца. У Гродні ўначы плюс 21, у дзень 37 цяпла, дождж, магчыма навальніца. У Віцебску ўначы плюс 18, у дзень плюс 34, дождж, магчыма навальніца. У Магілёве ўначы 19 цяпла, у дзень дождж, магчыма навальніца, плюс 35. У Гомелі без істотных ападкаў, уначы плюс 20, у дзень 36 з плюсам. У Мінску ўначы 19 цяпла, у дзень магчымы дождж, навальніца, плюс 35. У бліжэйшыя дні ў сталіцы у аўторак магчымы кароткачасовы дождж, навальніца, плюс 30, у сераду 26 градусаў цяпла. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве плюс 22, Вільнюсе плюс 32 градусы, у Варшаве і Кієве 35 вышэй за 0. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы плюс 28, Берліне плюс 29 градусаў, у Вене і Рыме плюс 36.